Сябры, вітаю ў чарговым выпуску серыі «Гэта як завецца». Сёння у нас будзе крыху новы фармат. Памятаеце, калі мы толькі пачыналі гэтую серыю, мы казалі, што час ад часу будзем разглядаць розныя з'явы, якія адносяцца да таксічных адносінаў, якія часам маюць такія дзіўныя, можа, незвычныя для нас назвы, і пра якія мы мала ведаем, а пра іх насамрэч варта ведаць, калі мы хочам праводзіць дэтокс ад таксічных адносінаў. Сёння у нас будзе якраз такая з'ява, якую мы будзем разбіраць. З'ява вельмі непрыемная, вельмі жорсткая, і называецца яна неглект. Неглект – это ангельское слово, якое азначае занядбоўваць. Это значыць, што вамі грэбуюць, што вас занядбоўваюць. Наогул, неглект – гэта від эмацыянальнага гвалту. Па-першае, можна занядбаць нашыя патрэбы. Фізічныя, эмацыянальныя, фінансавыя і гэтак далей. То бок вы жывеце з чалавекам, неважна, гэта ваш муж, жонка, партнёр, бацькі ці хтосьці яшчэ, які ў сваім жыцці, у сваіх паводзінах не ўлічвае вашыя патрэбы. Ну, напрыклад, вы выйшлі замуж, пайшлі ў дэкрэт, чакаеце дзіцятка альбо ўжо з ім, знаходзіцеся, а ваш муж кажа, што «А чаго ты будзеш яшчэ падпрацоўваць? Давай сядзі спакойна, да, нічога не рабі, вось толькі з дзіцём будзь, а я буду запрацоўваць за нас абодвух». А потым аказваецца, што грошы ён дае зусім капейкі, што за кожную з гэтых капеек трэба даць справаздачу, сказаць, на што яна пайшла, выслухаць якія паніжаючыя каментары, чаму так шмат патраціла і гэтак далей. То бок жонка аказваецца ў залежнасці ад мужа фінансава. Можна неглект рабіць да фізічных патрэбаў. Ну, гэта такая, наогул, вельмі жорсткая штука, да? Калі, напрыклад, вы ляжыце ў ложку, вы захварэлі, а чалавек, з якім вы жывеце, нават не сходзе вам па лекі, не згатуе вам паесці, ніяк вам не дапаможа, не прынясе вам гарбаты і гэтак далей. Да? Ну, а навошта? Ці, напрыклад, адмовіцца аплочваць нейкія паслугі лекараў. Да? А што з табой такое? Гэта ты ўсё там выдурняешся, да? Нічога з табой такога дрэннага няма. Всё, не буду плаціць за нейкія працэдуры, за нейкія там візіты да лекараў і гэтак далей. Можна занядбоўваць эмацыянальныя патрэбы у блізкасці, у разуменні, у прызнанні, у пачуцці бяспекі. Гэта вельмі важная наша патрэба. Вы за сваім каханым едзеце ў нейкую іншую краіну, у якую вы нікога не ведаеце, можа, нават мовы не ведаеце гэтай краіны. Ён вам абяцае, што ўсё будзе добра, што вы будзеце як у раі, што вы будзеце паўсюль разам, што ён вам дапаможа, падтрымае і гэтак далей. І тут вы прыязджаеце, вы застаецеся ў хаце, а ён ідзе на працу, на нейкія сустрэчы, на нейкія планы, на нейкія праекты, і ўсё, і вы застаецеся адна. І вы кажаце, што мне самотна, мне страшна, я не ведаю, куды пайсці. Тут раптам высвятляецца, што гэта ваша праблема. Што вы не маленькая дзяўчынка, ён не мае вас развлекаць, ён не мае неяк з вамі бавіць час, ён не мае вам дапамагаць, ён вас прывез у краіну. Ну ўсё, а далей вашыя справы. Дарэчы, тут яшчэ можна і фінансавы неглект дабавіць, да? Яшчэ у вас і грошай няма ў гэтай сітуацыі. Вы аказваецеся у палоне, да, ў гэтай кватэры, ў гэтым доме, куды вас прывезлі. Што важна ведаць яшчэ, да? Што усё гэта ненармальна. Да? Што ў нармальных здаровых адносінах зразумела улічваюцца патрэбы абодвух партнёраў. Да? Ці бацькоў па адносінах да дзяцей. Дарэчы, неглект пачалі вывучаць як з'яву, якая тычылася бацькоў і дзяцей, да? Што бацькі абмяжоўвалі патрэбы дзяцей, не задавальнялі іх там, у ежы, у медыцынскай дапамозе, там, у адукацыі і гэтак далей. А потым высветлілася, што паміж дарослымі людзьмі гэта таксама існуе. Дык вось, калі ласка, калі да вас вось гэтая штука прымяняецца, да, ведаеце, што гэта зусім ненармальна. І што, можа, варта падумаць, а ці вам сапраўды такія адносіны патрэбны. Ну, а пакуль вы думаеце, то пішыце, расказвайце у каментарыях вашай гісторыі. Можа, вы захочаце чымсьці падзяліцца, альбо вы, можа, не разумееце гэта неглекта, альбо так насамрэч мае быць у вашых адносінах. Пішыце, ставце лайкі, пакажыце гэтае відэа сваім сябрам ці сяброўкам, магчыма, яны таксама ў такім стане,
Пры такой сітуацыі они ведаюць, што гэта завецца неглектам і што гэта ненармальна. Подписывайтесь на мой канал, тут будуць іншыя відэа пра таксічныя адносіны не толькі, і давайце разам праводзіць дэтокс, бо гэта мае сэнс.